Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Дамова аб ліквідацыі ракет сярэдняй і малой дальнасці больш не дзейнічае. Расія і ЗША перасталі яе выконваць. Што гэта азначае для нашага рэгіёна, для Беларусі і для света усяго ўвогуле, мы сёння і абмяркуем з нашымі экспертамі ў студыі. Гэта ваенны аналітык Александр Алесін і палітолог, каардынатар праграмы «Знешняя палітыка Беларусі» экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Дзяніс Міленцаў. Добрый дзень, шановнае спадарства. Добрый дзень. Спадар Александр, давайте вось да вас, як да ваеннага аналітыка, найперш, ўсё ж такі, наколькі я ведаю, з 1987 года дзейнічала гэтая дамова аб ліквідацыі ракет малой і сярэдняй дальнасці, і раптам вот вырашылі скасаваць, прычым з абодвух бакоў, Расія і ЗША, прычым ЗША першыя заявілі пра выхадзе з гэтай дамове. Хто вінаваты? Виноват Китай. Я бы так ответил. Все дело в том, что страны, не связанные соглашениями о ракетах средней и меньшей дальности, они начали усердно наращивать ракетный потенциал. И многие из их вооружений превышают по своим техническим характеристикам разрешенные в этом договоре показатели. Ну, какие-то страны, Индия, Китай, Пакистан, они уже обладают таким потенциалом. Северная Корея. Вот. И есть такие подозрения, что Израиль, ну и целый ряд государств. На грани этого была в свое время Южная Африка, если бы американцы не нажали. И, в общем, получается, что соглашение на большую часть мира не действует. И ситуация эта обостряется в отношениях, прежде всего, Северной Кореи и США, Китай, США. И американцы хотели бы, чтобы Россия, используя свое влияние на Китай, на Северную Корею и на ряд других стран, ну, как бы принудила их к заключению соответствующего соглашения. Ну, а для того, чтобы Россия шевелилась, вот они взяли и вышли из этого соглашения. Так что виноват Китай. Ну вось Китай вінаваты, але абвастрэнне найперш вот паміж там Паўночнай Карэяй і ЗША і гэтак далей. Чаму менавіта гэтая тэма скасавання дамовы стала асноўнай у чарговым мінскім барометрам? Чаму яе даследавалі? Дзяніс, вы як кіраўнік гэтага праекту «Мінскі барометр», да вас пытанне. Мы не толькі яе даследавалі, конечно. Гэта тэма дыскусіі сённяшняя, якая прывязаная, як заўжды, у нас да прэзентацыі чаргового выпуска. Мы зараз выпускаем 7 за студзень-люты. І паколькі гэта адна з такіх была гучных тэмаў, бяспеку мы даўным-даўно ўжо не абмяркоўвалі, то мы вырашылі прывязацца да гэтай тэмы, якая на слыху. Можа быць, яна не такая значная сапраўды ў глобальным маштабе, але для нашага рэгіёна, для Беларусі гэта сапраўды выключна важная тэма. І вось тут магу атаслацца, што прэзідэнт, мы с вами там чулі, сказаў падчас вялікай размовы, што гэта катастрофа, што для нашага рэгіёна гэта вельмі небяспечная тэма, таму што Беларусь можа быць закладнікам разборак, груба кажучы, паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй і іншымі цэнтрамі. Таму я лічу, што і чаму мы выбралі гэту тэму? Таму што сапраўды для Беларусі, для нашай краіны гэта тэма адна з ключавых, калі казаць пра зброю, калі казаць пра вайсковую бяспеку вось на сённяшні момант. Добра, пра тое, чаму для Беларусі гэта вельмі важная тэма, мы крыху пазней. Зараз вось я яшчэ раз да спадара Александра, вот вы такую нечаканую для мяне па праўдзе заяву зрабілі пра тое, што ва ўсім вінаваты Кітай, хоць я і рыхтаваўся, чытаў вот артыкулы перад нашым эфірам. Я вот чытаю і гляжу, што Трамп і ўвогуле ЗША заявілі пра намер выйсці з гэтай дамовы з-за таго, што Расія гэтую дамову цягам шмат гадоў парушала. Так все ж таки Расія вінавата у першае, добра, вінаваты Кітай, але Расія першая парушила гэтую дамову. Все дело в том, что каждая сторона свою правду утверждает, но на самом деле
документальных, технически зафиксированных данных о том, что Россия превысила в своих испытаниях показатели, разрешенные этим соглашением, нет. Американцы говорят, что им кажется, что ракета большей длины, она имеет и большую дальность. И поэтому они говорят, Россия нарушила. Россияне говорят, это не больше топлива, это более мощная боеголовка и более лучшая система наведения. Вот как в суде, это говорит, ваше слово против моего. То есть они равнозначны. Я думаю, что если бы не было желания у США, воспользовавшись этим предлогом, выйти из соглашения, они бы все же постарались, так сказать, найти истину и не выходить из этого соглашения. Целенаправленно Соединенным Штатам этот договор мешает, и они хотят, выйдя из него, заключить другое соглашение, к которому бы подключились прежде всего Китай, прежде всего, и ряд других стран. Ну, например, хотя бы Корея, Северная Корея. Думаю, что хотели бы они, чтобы и Индия туда вошла, и Пакистан, то есть чтобы уменьшить, потому что их ракетный потенциал исключительно ракеты средней и малой дальности, они соседи, рядом живут, им не нужны стратегические ракеты дальностью там 11 тысяч километров. Им хватает 2,5-5 тысяч километров и уже все. Поэтому я полагаю, что все же это следствие целенаправленной политики Соединенных Штатов. И в то же время Россия охотно, я думаю, охотно пошла, так сказать, на заморозку этого соглашения, потому что он тоже ее сковывает. Получив ракеты морского базирования крылатой такой мощи, как «Калибр», и поняв, что это инструмент военной стратегии очень эффективный, они захотели сухопутный вариант получить. И договор он им мешал. Поэтому, воспользовавшись предлогом со своей стороны, они вышли из этого, не вышли, заморозили это соглашение. Так что виноваты оба, как всегда бывает в таких случаях. Денис, вы сказали, что гэтае пытанне скасавання ці заморозка гэтай дамовы про ліквідацыю ракет малой і сярэдняй дальнасці, яна вельмі актуальная і важная для Беларусі. Я так думаю, что вось гэтую пытанне важности для Беларуси можно поделить на два складника: военный и палітычны. Вось можно я до вас с таким вот, все ж таки вы политолог, палітычная важность гэтага ўсяго для Беларуси у чым? Палітычная важнасць у тым, што карыстаючыся тым, што Злучаныя Штаты выйшлі, Расія выйшла, краіны гэтыя могуць нарошчваць, разгортваць свае ўзбраенні такога тыпу на тэрыторыі Еўропы. І можа паўтарыцца сцэнар пачатку 80-х гадоў, калі амерыканцы размесцілі ў Еўропе свае ракеты, у адказ на што распачаўся гэты крызіс ракетны еўрапейскі. Гэта будзе азначаць для Беларусі, што Расія атрымлівае падставу для таго, каб трошку націснуць на сваіх саюзнікаў вайсковых, у тым ліку Беларусь, для таго, каб размясціць на нашай тэрыторыі падобныя тыпы ўзбраення. Гэта не азначае, што ім гэта трэба з вайскова-стратэгічнага гледзяшча, таму што в Калінінградзе тое ж самае можна размясціць, у Крыме, в іншых месцах. Ракеты такой далёкасці, яны прастрэльваюць там Еўропу амаль што да Португалии. Вот, калі паглядзець гэтыя мапы, вот Стратфор недавно маляваў свае мапы. Да, до 5,5 километров. Так, таму вот палітычная менавіта рацыянальнасць і небяспека для Беларусі гэта тое, што Беларусь не будзе мець ці будзе мець вельмі слабыя аргументы, каб адмовіць Маскве ў размяшчэнні такого ўзбраення, калі сапраўды будзе гонка мілітарызацыі рэгіёна і Злучаныя Штаты размесцяць, еўрапейцы размесцяць падобнае ўзбраенне. Спадар Александр, вось да вас тады і военное пытанне. Сапраўды, размяшчэнне ў Беларусі таких ракет расійскіх ужо, наколькі гэта верагодна? Ну, если мы вернемся к событиям 1987 года, то тогда на территории Беларуси был потенциал этих ракет 1/3 от всех ракет средней и меньшей дальности Советского Союза. А если взять ракеты «Пионер», ракеты средней дальности, наиболее эффективные, по 3 боеголовки, то здесь больше 50% таких ракет базировалось. 276 из 405. Почему они базировались в Беларуси? Прежде всего, это разветвленная сеть дорог, не только асфальтированных, но и грунтовых, сельских, лесных и так далее. Наличие больших лесных массивов, в которых можно было бы скрыть вот эти пусковые установки, мобильные, баражирующие. То есть нужны для них это
укрытие, маскировка и плюс разветвленные пути сообщения, магистрали. Поэтому Советский Союз и сосредоточил в Беларуси вот основную часть. Но вот эти факторы, они ведь не ушли никуда не делись. Вот эти вот пути сохранились, лесу стало еще больше. И я не исключаю, что если события будут обостряться, ну, в том смысле, если в Европе, допустим, в Германии, там, в Бельгии и других странах появятся ракеты средней и меньшей дальности, я не исключаю, что здесь могут появиться те самые сухопутные калибры. Потому что и леса, и транспортные артерии, и все прочее, они позволяют размещать такие ракеты. Хотя Бабич нам сказал, что они размещать не будут. Но мы знаем, никогда не говори никогда. С военной пункту мэтазгоднасці патрэбныя яны тут у России ці не? Не с палітычнай, а менавіта с военной. Ну, если Россия сделает ставку на реинкарнацию ракет средней дальности типа «Пионер», у них есть такие ракеты «Рубеж», их дальность, по некоторым данным, в районе 6000 километров, то тогда им, конечно, Беларусь не будет. Но если они сделают ставку на ракеты типа сухопутного калибра, дальность которых 1600-2500, там по-разному, то тогда, конечно, для того, чтобы пронизать всю Европу, белорусский плацдарм, я думаю, им понадобится. Но это моя, так сказать, личная точка зрения. Вы вот ободва присутнічалі на вялікай размове з Александром Лукашенко. Денис, там... Утрох, да. Ну, я найперш да экспертаў, гасцей. Денис, падчас гэтай размовы Лукашенко некалькі разоў закрануў тэму размяшчэння НАТО, калі НАТО размесціць свае ракеты ва ўкраіне. Ён казаў, не казаў пра Польша, там типа краіны Балты, а менавіта в Украіне. І тады нам давядзецца нейкі даваць адказ. Вот менавіта Украіна, размяшчэнне там ракет яго цікавіць, і з якого пункту гледжання? Чаму вот іншыя краіны, ну, прынамсі не былі ўзгаданыя? Тут цяжка сказаць пра логіку прэзідэнцкую, але ён апеляваў менавіта да канфлікта, найбольш важнага для Беларусі, які ва ўкраіне. І, можа быць, тут трошку таксама і паспрабаваў напужаць нашу ўсходнюю суседку, таму што сапраўды, калі паставіць ракеты бліжэй да ўсходняй мяжы Украіны, да, ось да тых тэрыторыяў, якія ўжо не кантролююцца Украінай, то падлётны час да Масквы ён зніжаецца да некалькіх там хвілін. Ось Александр Борисович мяне паправіць. І гэта азначае, што калі яны адтуль будуць запущены, у Маскве просто не будзе хапаць часу, каб прыняць рашэнне пра удар у адказ. І гэта якраз такі кашмар расійскіх генералаў, расійскіх стратэгаў, тому што адна справа, калі можна там нейкім чынам рэагаваць, абменьвацца гэтымі ударамі, іншая справа, калі у цябе камандныя пункты і все гэта знішчана просто першым ударам, і ты не можаш нават рэагаваць нейкім чынам. Таму я думаю, што тут была адрасаваны гэты месседж і Расіі таксама, што трэба неяк канфлікт ва ўкраіне вырашаць і рускім, і трэба канфлікты вырашаць і Злучаным Штатам. Памятаеце, он сказаў таксама пра тое, што калі Штаты падключацца, то гэты канфлікт будзе вырашаны. Это не першы раз, але тым не менш. І тут хутчэй такая галоўная была думка, каб гэты канфлікт прыцішыць, а не менавіта вот нейкая логіка ракетная. Дякую, мы перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў мяне ў гасцях Александр Алесін, Дзяніс Мільянцоў. Абмяркоўваем спыненне дзеяння дамовы аб ліквідацыі ракет малой і сярэдняй дальнасці. Зміцер Лукашук у студыі, сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы. Еўрарадыё.
Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Чыноўніка Мінгарвыканкама асудзілі на 14 гадоў зняволення. Гутарка ідзе пра былога начальніка ўпраўлення спажывецкага рынку Мінгарвыканкама Сергея Барысевіча. Яго за карупцыйнае злачынства асудзілі на 14 гадоў узмоцненага рэжыму, які прасіў пракурор. Прысуд заняў 429 старонак. Суддзя зачытала рэзалютатыўную частку. Барысевіча вінавацілі ў патрабаваннях хабараў са школьных сталовак. У апошнім слове экс-чыноўнік заявіў, што з яго, ў сваю чаргу, начальство патрабавала збіраць хабар і аддаваць яму. Лукашенко заклікае адказваць распаўсюднікам фэйкаў іх жа зброяй. Гэтае патрабаванне прагучала 12 сакавіка на Савеце бяспекі Беларусі, дзе абмяркоўвалася новая канцэпцыя інфармацыйнай бяспекі дзяржавы. Міністэрства ўнутраных справаў праводзіць праверку па фактах уцечкі інфармацыі па службовых зводках. Пра гэта заявіў кіраўнік гэтага ведомства Ігор Шуневіч. Гаворка, верагодна, ідзе пра блогера Нехта, які друкуе звесткі пра парушэнні, учыненыя супрацоўнікамі міліцыі. З пачатку года Нехта надрукаваў больш за 10 зводак. Олег Дулуб стаў галоўным трэнерам юніёрскай зборнай Беларусі па футболе. 53-гадовы спецыяліст кіраваў Нёманам, Гомелем, мінскім Дынама, Крумкачамі і Батэ, апрача таго працаваў у львоўскіх Карпатах і адэскім Чарнаморцы. У сераду мокры снег і дождж па захадзе Беларусі, а па ўсёй астатняй нашай краіне без ападкаў. Тэмпература паветра ўначы 1,7, мароза ў дзень наадварот 1,7 са знакам плюс. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Яшчэ раз вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з маімі гасцямі, ваенным экспертам Александром Алесіным і палітолагам Дзянісам Мільянцовым абмяркоўваем сітуацыю, якая склалася ў свеце пасля замарозкі дзеяння дамовы аб ліквідацыі ракет малой і сярэдняй дальнасці. Дзяніс, вы сказалі пра тое, што калі раптам пачне НАТО размяшчаць свае ракеты малой і сярэдняй дальнасці ў Еўропе, Расія захоча нешта зрабіць у адказ і размясціць такія ракеты на тэрыторыі Беларусі, то вельмі складана будзе Мінску знайсці аргументацыі супраць размяшчэння такіх ракет. Сапраўды, нішто не можа, і да, я разумею, што мы вайсковыя саюзнікі, у нас там нават агульнае нейкія там войска ёсць і гэтак далей. Тым не менш, незалежная суверэнная краіна. Няўжо мы не можам сказаць, што да, мы саюзнікі, але з палітычнай мэтазгоднасці мы супраць размяшчэння? Мы, конечно, не можам сказаць, але зноў-такі такое не, яно будзе мець пэўны кошт для Беларусі. Адна справа – это адмовіць рускім у вайсковай авіябазе, так, вайсковай, у мірны час, калі нічога там страшного не адбываецца. Іншая справа, калі сапраўды там свет стаіць на парозе Трэцяй сусветнай вайны, усе нацэльваюць адзін на аднаго ракеты, і тады якраз і вызначаецца, хто саюзнік. Так? І Расія ж можа тады сказаць, што окей, калі вы нам адмаўляеце, то мы вам там закрыем газ. Ну, в Расіі вельмі шмат інструментаў, як вы ведаеце, ўздзеяння на Беларусь, і з гледзяшча піараўскага, з гледзяшча рэпутацыйнага Расіі важна будзе паказаць, што ў яе ёсць саюзнікі, хаця б там 1-2. Так, там, Беларусь, Казахстан. І таму я думаю, што Расія будзе больш зацікаўленая ў тым, каб ціснуць у параўнанні з сітуацыяй з авіябазай. Ну, але а мы скажем, добра заплаціце нам вялікія мільёны грошай за гэтую базу, і такім чынам будзем мець нейкі гешэфт. Такое магчыма? Гэта, канешне, магчыма, але зноў-такі гэта мае свой кошт. Расія, зноў-такі, яшчэ раз паўтаруся, мае вельмі шмат рэчагоў для таго, каб Беларусь прымусіць гэта зрабіць, калі сапраўды гэта трэба будзе падчас нейкай такой міжнароднай сітуацыі. Іншая справа, што гэта рэчагі будуць хутчэй за ўсё эканамічныя, таму што мы звычайна там і ў медыях, і эксперты спрабуюць экстрапаляваць сітуацыю украінскую, да, што раптам там Расія прыменіць нейкія вайсковыя метады. І я баюся, што ў такой сітуацыі, калі сапраўды міжнародныя
міжнародная сітуацыя абвострыцца вельмі моцна, то Расіі будзе не да такіх вайсковых мераў у адносінах Беларусі, але зноў-такі эканамічнымі мерамі яна можа вельмі добра гэты прымус наладзіць. Спадар Александр, все ж таки вот скасаванне ці замарозка, як вы сказали, дзеяння гэтай дамовы, яна можа прывесці да новай гонкі ўзбраення, што зараз усе пачнуць, ну раз дамова не дзейнічае, можна такія ракеты неяк там новые придумлять и вырабляць, то пачнецца новая гонка ўзбраення. В принципе, она уже началась. Ведь в США обсуждается вопрос, в общем, постановки на производство ракет средней и меньшей дальности, более современных, чем у них есть томагавк. Возобновление ракет крылатых наземного базирования производства. Ну и Россия уже объявила, что они уже до конца этого года, если не будет никаких сдвигов, вот 6 месяцев пройдет, ну, там в соглашении записано, что после полугода прекращается действие этого. Оно еще действует, не на то, что заморозили. Просто есть такой период. Вот они до конца года тогда уже сделают наземные калибры. То есть разместят на наземных шасси мобильного базирования ракеты «Калибр», что перенесут эти контейнеры пусковые. Вот, и даже уже какие-то наметки есть, что это будет более длинная ракета, что потребуется более длинный тягач. Ну, тут особо размышлять нечего, где они возьмут быстро этот длинный тягач. Он имеется в наличии на Минском заводе колесных тягачей. Он подготовил целую гамму шасси ракетных, от 4-осных, 5-осных, 6-осных и так далее до 12-осных. Я думаю, что в принципе уже такие расчеты велись. Военные никогда, так сказать, не простаивают, они считают все ситуации. И очень возможно, что до конца года действительно первые образцы появятся, и мы будем участвовать в этом процессе. Ну и есть такие сообщения, что новую ракету готовит Северная Корея. Вот, и думаю, что вот этот конфликт последний, который случился между Индией и Пакистаном, тоже подхлестнет. И еще такой вариант, это самое недавнее, так сказать, событие. В Украине обсуждается вопрос о том, что теперь это соглашение не действует и на Украину, и ракета. И Россия, это самое, Украина, используя свой потенциал, это конструкторское бюро Южное и Южмаш, ракетный завод, может построить ракету средней дальности, которая сможет остановить, так сказать, агрессивную Россию, вот, нацелив эту ракету на Москву. Тут два фактары, я перший хотел сказать, які важные, на мою думку. По-перше, это все ж таки гонка ўзбраення, яна не пачнецца аўтаматычна, да, таму што ёсць бюджэтнае абмежаванне. І Злучаныя Штаты і Расійская Федэрацыя, яны маюць пэўны бюджэт вайсковы, і ён выконваецца. Гэта не азначае, што яны вось заўтра скончыцца дзеянне дамовы, яны скажуць, давайте мы там 20 мільярдаў, а пасля 20 мільярдаў аднекуль дастанем і ўкладзем гэта ў ўзбраенне. І яшчэ такі момант, што і Злучаныя Штаты і Расійская Федэрацыя яны імплементуюць, там Расія амаль што завершыла праграму пераўзбраення, таксама вельмі такую небюджэтную, скажем так, на якую пайшлі значныя асігнаванні, і зноў-такі распачаць яшчэ адну праграму вайсковую, тым больш што такі не вельмі добры эканамічна час для Расійскай Федэрацыі, гэта наўрад ці трэба чакаць. Ну і сітуацыю з Трампам, колькі ён там просіць грошы на гэту сцяну, колькі яму абрэзалі, памятаеце, вайсковы бюджэт, таксама Кангрэс, я не думаю, што тут варта чакаць вось прям вельмі хутка гэтай гонкі ўзбраення. І яшчэ адзін важны фактар тое, што спыненне дзеяння дамовы аўтаматычна зноў-такі не азначае разгортванне такіх ракет у Еўропе. Хутчэй за ўсё бакі будуць нейкім чынам шукаць магчымасці заключыць нейкую дамову, можа быць там палітычную, не юрыдычна абавязваючую, не размяшчаць гэтыя тыпы ўзбраення ў Еўропе хаця б на пэўны перыяд часу.
Вы крыху апярэдзілі, спадар Александр, маё пытанне. Я хацеў спытацца, калі пытаўся пра магчымае распачатак гонкі ўзбраенняў, ці зацягне Беларусь у вір гэтай гонкі. Вы казалі, што МКТЗ ў прынцыпе ўжо гатовы рвануць сам туды кінуцца ў гэты вір. Але апроч МЗКТ гэтага завода іншыя. Можа мы раптам свае нейкія там Полонез 2.0 там з ракетамі ядернымі там вырабім? Ну, я думаю, что если это случится, то это случится в последнюю очередь. Это никак не в интересах Беларуси. И если мы даже сделаем такую ракету, никого мы этим особо напугать не сможем, но стать целью в случае, так сказать, возникновения конфликта, это очень просто. Поэтому, я думаю, здесь нам, наоборот, очень выдержанная политика, стремление, ну, может быть, как это, не знаю, насколько получалось раньше, стать медиатором своеобразным между Европой и Россией. Путин сказал, что если Европа не будет размещать, они не будут нацеливать. И я думаю, это дверь остается открытой. Дверь остается открытой и показывает, что стороны не хотят крайнего варианта, когда ружье повесят на стенку, да, как у Чехова, там оно выстрелит обязательно. Они этого варианта не хотят допустить. Европа очень густонаселенный регион, там города практически из одного переходят в другой, и использование ракетного оружия, тем более с ядерными боевыми частями, это катастрофа для Европы. Я думаю, они меньше всего хотят изображать из себя мишень. Я тут немножко не соглашусь с Денисом. Все дело в том, что можно в пределах выделенных ассигнований, маневрируя программами, допустим, россияне там выделяют деньги на надводные корабли, там эсминцы, там и так далее. Но если возникнет ситуация обострения с ракетами и средней дальностью, то, конечно, возможно переброска этих средств на другие статьи военного бюджета. Точно так же может произойти и у Соединенных Штатов. Корабли строятся там типа десятилетиями, а ракеты нужны будут сейчас. Ну и все дело в том, что почему калибры наземные, потому что практически все уже сделано. Остается средство на привязку контейнеров с калибрами к белорусским колесным шасси. Ну, конечно, там есть еще структура управления, инфраструктура базирования. Это все, конечно, потребует затрат, но я думаю, не будет, если старт будет дан, не будет большого времени, так сказать, на то, чтобы все же договориться. Если маховик раскрутится, то остановить его будет очень трудно. Ну, с американской стороны таксама ж больш-менш все падрыхтавана. Гэтыя пускавыя установкі МК-41, якія нібыта ўжо стаяць у Польшы і ў Румыніі, у якія можна просто загрузіць тамагаўкі, і гэта будзе тыя ж самыя ракеты паверхневага базавання. Денис, я яшчэ вярнуся да пытання магчымага ў адказ размяшчэння расійскіх ракет на тэрыторыі Беларусі. Мы пакуль гаварылі з пункту гледжання такога, што Расія захоча гэта зрабіць, а мы будзем не вельмі там за гэта. А ці магчымы такі варыянт, што Беларусь увогуле скажа: а давайте-ка мы, Россия, с вами суместно подрыхтуем свой отказ на дзеянне там НАТО ў Европе. Такі варыянт магчымы ці не? Все магчыма, конечно, але я думаю, что гэта менш верагодны сцэнар, чым усё астатняе, тому что, як тут уже Александр Борисович казаў, что Беларусі вельмі невыгадна становіцца зараз мішэнню, па-першае, і па-другое, гэты крок будзе руйнаваць усе тыя высілкі, якія былі зроблены за апошнія 5 гадоў па выбудоўванні гэтай новай ролі Беларусі як медыятара, як краіны, якая імкнецца быць, хай можа не пасярэднікам афіцыйныя, нашыя ўлады не хочуць выкарыстоўваць гэта слово, але тым не менш краіна, якая знаходіцца ў баку ад канфлікта і спрабуе гэты канфлікт наадварот нейкім чынам паспрыяць яго вырашэнню. А гэта ўсё руйнуе, канешне ж, таму я не думаю, што гэта магчыма. Спадар Александр, я рыхтуючыся да нашага эфіра, выпадкова натрапіў у адным СМІ украінскім апострафе матэрыял палітолага украінскага, аналітыка украінскага Андрэя Бузарова,
і ён не выключае таго, што вось зараз замарозка дзеяння гэтай дамовы яна патрэбна Расіі для таго, каб Пуціну канкрэтна яна патрэбна для таго, каб карыстаючыся гэтым замарозкай гэтай дамовы, я не ведаю, там зрабіць нейкую экспансію, захапіць, як ён піша, кавалак Польшчы альбо там якія-небудзь краіны Балтыі, таким чынам свайму электарату паказаць, што НАТО гэта папяровы тыгр, якога няма чаго баяцца, а мы тут Расія вось такая моцная, прыгожая, і ўсе нас павінны баяцца. Як вы лічыце, ці можа быць вот такая конспиралагичная версия мае право на жыццё? Ну, как версия, естественно, можно представить немыслимое самое. Но все дело в том, что вот присоединение Крыма и события на юго-востоке Украины очень дорого стоили Российской Федерации. И я не говорю только о санкциях, которые вообще нанесли колоссальный ущерб Российской Федерации не только с точки зрения торговли и сокращения инвестиций, но самое главное – это прекращение доступа технологий. И сейчас в России проблема, как с космическими микросхемами электронными быть, у которых практически нету, как быть для ракетных комплексов с микросхем. То есть нужны технологии. Ну и обустройство Крыма, ведь все дело в том, что Россия, конечно, гласно-негласно выдала Крыму колоссальный аванс перед тем, как люди проголосовали. Они ожидали, что улучшение материального благополучия, ну, как всегда в таких случаях. Поэтому для того, чтобы хоть частично оправдались эти ожидания, пришлось вкачать колоссальные средства. Вот. Если Россия, ну, в гипотетическом варианте попытается присоединить территорию еще какого-то другого государства, то всегда надо понять, что если, так сказать, пряником, то это колоссальные средства для того, чтобы подкупить, сделать лояльным население. Если кнутом, то это колоссальный репрессивный аппарат, размещение гарнизонов во всех более-менее значимых пунктах железнодорожных, авиационных, охраны дорог, потому что если начнется саботаж, то никакое управление этой территорией невозможно. Мы видим примеры, так сказать, Второй мировой войны. Поэтому я думаю, что Путиным можно считать кем угодно, там, злобным монстром и так далее, но отнюдь он человек не глупый, он умеет считать варианты и нападает там, где ожидает получения результата, и там, где ему выгодно в данный момент. Поэтому я считаю, что вариант, который вы озвучили, ему никак не выгоден. В условиях ухудшения экономической ситуации ему бы сейчас сосредоточиться на внутренних проблемах. Ну а внешнеполитическая жесткая риторика, она опять же нужна для того, чтобы консенсус внутри страны какой-то образовался. Апостраф, калі я не памыляюся, гэта якраз такі той сайт, які з'явіўся ў 2016 годзе крыніцай гэтага вброса пра железно-чыгуначныя вагоны і захоп Беларусі Расійскай Федэрацыі. Таму я б тут вельмі скептычна да гэтай крыніцы ставіўся. Добра, на заканчэнне. Тут спадар Александр сказаў, што ні ЗША, ні Расія не хочуць нейкай там канфронтацыі, і Беларусі варта было б стаць медыятарам ва ўсёй гэтай праблемы і сітуацыі з замарозкай дамовы. Можа быць, Беларусь стане яшчэ таксама пляцоўкай перамоўнай паміж НАТО і Расіяй па вось гэтым пытанні, там нейкае падпісанне новай дамовы на гэты конт, які ўключыцца яшчэ можа быць і Кітай, і Карэя, і яшчэ там хто. Ну чаму не? Якраз такі і прапаноўваўся гэты варыянт мінскага працэсу, які абазначае нейкую новую глобальную дамову, якую можа ўвайсці таксама і вось гэты элемент. Ну і сам працэс, он таксама важны, а не канчатковы вынік. Дзякуй вялікі. Ну, спадзяюся, што заўтра, паслязаўтра трэцяй сусветнай вайны яшчэ не будзе. Дзяніс Мільянцоў, Александр Алесін, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.